Вітаю вас, шановне спадарства! Гэта клуб Хельсінг і я, яго кіраўнік Вейса Владислав. Сёння 20 траўня і вось якія навіны нам вядомы на дадзены момант. Калі навіны вытворцаў зартах абсталявання ў лазарварнях гусяць, то ў Сербіі пачаў працаваць першы лазарта-клуб тактычнага напрамку, які завецца «Ревитант». У іх вельмі добра аформлена інтэрнэт-старонка і ёсць YouTube-канал. Мне вельмі радасна чуць такую навіну, так як па-першае, хлопцы выбралі тактычны напрамак, а па-другое, у Сербіі жыве мой добры сябр і настаўнік Фелікс. Фелікс, калі будзеш некалі глядзець гэтае відэа, перадаю табе на ўвесь свет прывітанне з Беларусі. Прывет! Учора адбыўся стрым з каардынатарамі міжнароднага фестываля Озартагу «Зарніца-2020» Нікай Харитоновай і адным з арганізатараў фестываля Андрэем Кавалёвым. Яны паведалі не толькі пра падзеі ў арганізацыі фестываля, але і выказалі пункты гледжання на іншыя мерапрыемствы падобнага маштабу ў нашай краіне і Расіі. Вытворца карпусоў для тагераў «Імпульс» правёў апытанне сярод аматараў Озартагу наконт тактычных рукаяцей, якія больш за ўсё выкарыстоўваюцца ў гульнях. Канструкцыю першых трох фіналістаў плануюць пачаць ствараць у бліжэйшы час на магутнасцях свайго прадпрыемства. Вытворца ў зартах абсталявання «Фарпост» апублікаваў разгорнутае апісанне для кліентаў і кіраўнікоў клубаў, якім чынам выкарыстоўваць іх абсталяванне, пры якіх умовах і якімі правіламі гульні карыстацца. Пінгвін Патрыёт атрымаў першыя макеты плат для дэвайса ўласнай распрацоўкі «Мішень». У гэтую нядзелю мой клуб Хельсінг прыме ўдзел у штотыдневай міжклубнай зборнай гульні, якая можа адбыцца на натурнай пляцоўцы «Беларусьфільма». Усе жадаючыя пішыце мне асабістыя паведамленні, каб зарэгістравацца на гульню і быць у курсе падзей. Больш падрабязная інфармацыя ў апісанні пад відэа. Усім вялікі дзякуй за ўвагу, да новых сустрэч!